Манастыры ніколі не з'яўляліся ў бясплодных месцах. Сакі, таксама як заляшаны ці тапары, вёскі праваслаўных пакутнікаў. Манахі з сакоў з'яўляюцца ахоўнікамі іх памяці. У хату, у якой сабралі жыхароў вёскі, увайшоў намеснік Бурага і зачытаў прысуд. За тое, што дрэнна выхоўваеце сваіх дзяцей, будзеце пакараныя, вашая вёска будзе спаленая. Потым некалькі разоў выпусціў агнявыя ракеты, дом быў пакрыты саломай і адразу запалаў. Вокна і дзверы былі зачыненыя звонку. Так вось было. В этой могиле лежит трох моих братов. У гэтай магіле ляжаць трое маіх братоў, а насамрэч чацвёра. Гэта не памылка. Трое братоў бачылі свет Божы. Старэйшаму было 6 год. Чацвёрты меў хутка нарадзіцца. Але гэта адбылося ненатуральным чынам. Ненароджанае дзіцятка выпала са спаленага цела маці. На другі дзень пасля трагедыі у шпіталі лекары вынялі мёртвае цела майго брата і адначасова памерла ягоная маці. Усе спачуваюць у гэтай магіле. Страшна ўзгадваць гэтую трагедыю, але я не пра тое хацеў бы сказаць. Я стаю перад гэтым крыжом, ля якога яшчэ дзіцёнкам сядзеў каля магілы і размаўляў з братамі, заўжды паўтараючы тое самае пытанне. Чаму? Завошта? Побач тут каталіцкая вёска, таму у тым доме тады былі і каталікі, і праваслаўныя. Усіх каталікоў выпусцілі, а праваслаўных не. Jest na pewnym przypadku fakt, że Гэта не выпадкова, што ў гэтых месцах, усеяных болем і нават смерцю за веру, паўстаюць малітоўныя цэнтры. Калі Бог дасць, прыйдуць такія часы, калі, падобна да падляшскіх і холмскіх пакутнікаў, тут абвесцім імёны тых людзей і запішам іх у кнізе жыцця.